Кожная падзея ці з'ява мае вымярэнне ў часе. Толькі час дазваляе вызначаць вартасці нашых памкненняў і сапраўднасць зробленага ды створанага. Час мае дзіўную здольнасць перацякаць з аднаго ў другое, ствараючы гэтым новыя вымярэнні існага. Час ціхаплынны, але ў гуках мітуслівага жыцця горада усё ж чуецца бой курантаў, які нібыта нагадвае нам пра незваротнасць пражытых імгненняў. А змешчаныя ў самых людных грамадскіх месцах гадзіннікі нібы упарадкоўваюць рытм гарадскога жыцця, то падганяючы яго, то прыцішваючы. Гадзіннік, які размешчаны на вежы жылога дома, што на рагу праспекта Незалежнасці і вуліцы Камсамольскай, насупраць будынку КДБ, адзін з самых старадаўніх у Менску. Ён добра бачны, але амаль ніхто не ведае, што на даху вежы знаходзіцца звон з прыробленым да яго тросам і молатам-ударнікам. Трос працягнуты ў гадзіннікавую вежу, і відавочна, што некалі звон быў прыстасаваны так, каб адбіваць час. І гэта не маленькі спецыяльны звон для курантаў, а звон вялікі, хутчэй за ўсё культавы, які мае моцны і нізкі гук. Гуляя вечером по городу и выбирая место для съемки праздничной иллюминации центральной улицы города, проспекта Франциска Скорины, то есть теперь Незалежности, я принял решение залезть на крышу здания, которое находится напротив белорусского КГБ. Легально попасть на эту крышу практически нет возможности, так как для допуска к высотным работам необходимо пройти соответствующую медкомиссию, затем взять разрешение в ЖЭСе и прочее, прочее. Естественно, никто из чиновников не будет брать на себя такую ответственность. Ну и ничего не остается, как карабкаться по пожарной лестнице, которая приделана к наружной стене здания. Это, конечно, рискованно, зато довольно просто. На крышу попало без проблем. С крыши есть возможность попасть на башенку с часами. Туда тоже ведет лестница наружная. И каково же было мое удивление, когда, попав на башенку с часами, я увидел на крыше этой башенки колокол. Колокол абсолютно не сочетается ни с внешним видом башенки, ни с архитектурой города, ни с часами, на которых он покоится. Вообще такое ощущение, словно этот колокол просто приволокли туда и забыли о нем. Гэты звон мае прыгожае жаночае імя Ірэна. Надпіс на польскай мове кажа: «Звон створаны стараннямі стральцоў палка мінскага у памяць палеглых асілкаў і абаронцаў зямлі мінскай». Дата вырабу 1929 год. Выраблены ён на вядомай ліцейні братоў Фельчынскіх. На адным з барэльефаў звона адлюстраваны забіты салдат, побач вінтоўка, над ім Маці Божая. На другім фігуркі людзей, над якімі прасцёрла рукі Маці Божая Вастрабрамская. Зверху па акружнасці надпісы «Да памяці жывых» і «У славу Польшчы». Усё гэта вельмі загадкава. Што за мінскія стральцы, абаронцы зямлі мінскай, якія змагаліся за славу Польшчы ў 1929 годзе, калі Мінск быў сталіцай БССР? І якім чынам звон патрапіў на вежу, якая ўзводзілася ў канцы 40-х гадоў? Дзіўнае перапляценне незразумелых сведчанняў часу змушае правесці дослед захаваных і прыцененых з'яў беларускай гісторыі першай паловы 20-го стагоддзя. У гэтым часе на беларускай зямлі зноў гучаў лозунг «За нашу і вашу волю». Гэтыя словы вельмі знакавыя для Беларусі. Яны неаднойчы ўжо паўтараліся, і кожны час былі словамі, якім паверыла мноства беларусаў. Пасля развалу Расійскай імперіі в канцы Першай сусветнай вайны и обновление незалежной Польши. Эту идею хотел утелаишить начальник польской державы Юзеф Пилсудский. Одноликовых подходов до лесу белорусских, литовских земель у польской элиты не было. Было две концепции. Романа Дмовского,
створить унитарную польскую державу. И была федералистичная концепция Юзефа Пилсудского, который лічил, что Польша не проглыне такие кавалки іншей этнічнай території, як Беларусь і Литва. І треба створити федерацію з гэтымі народами, каб сумесно противостоять большевистской навале. Ідэя Пілсудскага выглядала нядрэнна. Адсунуць мяжу савецкай дзяржавы і Польшчы як мага далей на ўсход, каб аднавіць межы Рэчы Паспалітай 1772 года і даць магчымасць літоўцам, украінцам і беларусам стварыць сваю незалежнасць. Абяцанні падтрымаць імкненне беларускіх незалежнікаў да палітычнай самастойнасці Беларусі былі выказаны ў вядомай яго адозве да жыхароў былога вялікага княства літоўскага. Польское войско, которое я с собой привел, каб выкинуть гаспадараванне гвалту и силы, каб спыніць кіраванне краем против воли жыхароў, гэтае войско нясе ўсім вам свободу. Хочу вам даць магчымасць развязаць унутраныя нацыянальныя і рэлігійныя справы гэтак, як самі захочаце, без якога-небудзь гвалту або націску з боку Польшчы. И треба означить, что на территории Беларуси записывались только доброохотники. Не было примусовой мобилизации польского войска. И те две дивизии литовско-белорусские, которые были створені на початку 19 года, они складались переважно с доброохотников. Палкі фарміраваліся, як правіла, з землякоў, якія паходзілі з адной мясцовасці. Здаралася так, што ў сям'і адзін брат ішоў у чырвоную армію, а другі ў польскае войска. А драматычны парадокс часу заключаўся ў тым, што абодва браты былі гатовыя загінуць за незалежнасць Беларусі. Першая беларуска-літоўская дывізія ў складзе польскай арміі складалася з 6 стралецкіх палкоў і штурмавога батальёну. 6-м стралецкім палком у складзе дывізіі якраз і быў Менскі полк, у які ўвайшлі ураджэнцы Менску і Меншчыны. Жаўнеры Менского стрелецкого полку были сапраўднымі краёвымі патрыётамі. Про это сведчаць факты. У ліпені 1919 года полк уваходзіць у Нясвіж, сядзібу Радзівілаў, про якую ведаюць кожны паляк. І на мітынге агульным выступае беларускі ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі. І ён звяртаецца да жаўнераў з такімі словамі: «Дзякую вам за вызваленне нашай бацькаўшчыны, але памятайте, что вы вступили на белорусскую землю. И повинны разуметь, что это белорусская земля». На что командующий литовской белорусской дивизии Макшицкий звернулся до солдат с такими эпитетами: «Зразумели, не забудьтесь». Можете увидеть, что ось польский генерал разумел, что это Беларусь, что это належит белорусскому народу, и треба поважать традиции белорусского народа. Беларусы верылі ў шчырасць намеру Пілсудскага, спадзяваліся, што польскія жаўнеры нясуць Беларусі вызваленне і свабоду. 8 жніўня 1919 года польскія легіянеры ўвайшлі ў Менск. А ўжо 19 верасня, падчас урачыстай сустрэчы Пілсудскага з прадстаўнікамі менскай грамадскасці з нагоды вызвалення гораду ад бальшавікоў, меншукі падаравалі камандзірам менскага стралецкага палка вайсковы сцяг, вышыты тутэйшымі жанчынамі. Захаваліся выява і апісанне штандарту. Лицавы бок штандарту выкананы з залацістага нефарбаванага ільну. У цэнтры сцяга герб Менску, вышыты ў каталіцкай традыцыі, Найсвяцейшая пані Марыя з анёламі ў белых адзеннях. Штандарт мае надпісы па-польску і па-беларуску лацінкай. Места Менск стральцам 6-го Менскага палку. На стужцы вакол гербу пададзена дата ўтварэння Менскага ваяводства, а таксама азначаны год вызвалення Менску 1919. На адваротным баку штандарта вышыты герб пагоня і польскі арол у барочных шчытах. Перапляценне шчытоў сімвалізавалі ідэю яднання народаў былой Рэчы Паспалітай за нашу і вашу волю. На жаль, по шэрагу прычын стварыць беларускае войска под опекой Польши не удалось. Это в первую чергу тому, что практика польских войсковцев у дачынення до белорусского селянства была вельми брутальная. Это реквизиции хатней жывёлы,
правіанту, маёмасці, это палітычныя рэпрэсіі супраць іншадумцаў, это экзекуцыі сялян у выпадку адмовы іх працаваць на польскую армію. Все это паўплывало на то, что беларускі селянин не захотел пойти у польское войско, у беларускія аддзелы польского войска. Але сярод шляхцічаў і былых вайскоўцаў расійскай арміі это вельмі была папулярная ідэя, і шмат хто з іх ішоў у польскае войска воеваць. Менскі стралецкі полк актыўна ўдзельнічаў у баях супраць чырвонай арміі ў 1919-1920 годах. Ён ачысціў ад бальшавікоў Ваўкавыск, Слонім, Баранавіч, Слуцак, Старыя дарогі, Глуск. Асаблівым гераізмам воіны вызначыліся пры абароне Вільні ў ліпені 1920 года. Менскі полк браў удзел у знакамітай варшаўскай бітве ў жніўні 1920 года, у выніку якой савецкія войскі на чале з Тухачэўскім былі адкінуты далёка на ўсход. Пасля падпісання Рыжскай мірнай дамовы 1921 года полк был рэарганізаваны, ён атрымаў нумар 86, увайшоў у склад 17-й польскай дывізіі і дыслацыраваўся у районе Маладэчна і Краснага. Ад сяла Краснае да мяжы СССР тады было 17 кіламетраў па чыгунцы. 86-й полк, як і ўся дывізія, прыкрываў Вільню і Свянцяны на паўднёва-ўсходнім стратэгічным напрамку ад магчымага ваеннага нападу з боку Савецкага Саюзу. Мястэчка Маладэчна вельмі змянілася з прыходам польскай улады, якая імкнулася надаць яму адметнасць і прыўнесці свой парадак. Брукавалі вуліцы, садзілі прысады, рабілі новыя агароджы. Польскія ўлады пільна сачылі за санітарным станам падворкаў і грамадскіх месцаў, і мясцовае насельніцтва старалася падтрымліваць гэты парадак. Жить в нашем городе было достаточно непросто. Население наших территорий платило огромнейшие налоги, до 33 налогов в год. Причем налоги были самые разные. И подорожные, и имущественные, и земельные, и зерновые, какие угодно. Але клопаты і цяжар падаткаў, што леглі на плечы мясцовых жыхароў, практычна не тычыліся ваеннага гарадка. Полк знаходзіўся на спецзабеспячэнні польскага ўрада і нават меў свае ўнутраныя грошы. В экономической жизни военного городка прочно присутствовали боны полка. Это был своеобразный денежный эквивалент польской денежной системы. За них в полковом магазине можно было купить продукты или же расплатиться за игру в офицерском казино. Кроме того, полк интересовался жизнью города, и те, кто умел снимать, снимали улицы нашего города, которые потом оказались запечатленными на отдельных открытках и фотографиях, хотя они и не имеют каких-то атрибутивных надписей, но мы знаем, что именно они были сделаны по инициативе вот этого вот Минского полка. Будынкі, у якіх месціўся 86-й полк, захаваліся ў Маладэчне па сённяшні дзень. У былым афіцэрскім казіно цяпер знаходзіцца Мінскі абласны тэатр. Цудоўна захаваліся два жылыя дамы, збудаваныя для сем'яў польскіх афіцэраў. Фасады гэтых будынкаў настолькі моцныя, што вытрывалі атаку Другой сусветнай вайны. Тут і цяпер жывуць людзі. Мясцовая моладзь нічога не ведае пра дзіўную гісторыю свайго дома, а старажылы з вялікім задавальненнем апавядаюць пра яе. В этом доме раньше офицеры жили при Польше. Офицерский состав. Наверху была у них прачечная, а сейчас уже квартира. Понимаете, живет. Так что вот такие справы. Около дома вон была арка стояла. Вот. А наверху была часовенка. Вот. Там поп, священник заезжал, благословлял полки. — 1929 год. У савецкай Беларусі вядзецца барацьба з рэлігіяй. Руйнуюцца храмы, знішчаюцца прадметы рэлігійнага культу. А над Маладэчна плыве гук звона. Тут адбыліся дзве значныя падзеі.
Польскія ўлады даравалі мястэчку статус горада, а 86-й полк святкаваў 10-годдзе з часу заснавання. З гэтай нагоды быў адліты памятны звон і ўзведзена трыумфальная арка, якая адразу надала гораду адметнасці. Ужо за савецкім часам арка стала адной са славутасцей Маладэчна. К сожалению, этот памятник архитектуры исчез у нас в начале 60-х годов. Просто когда город разросся, началось оживленное автобусное движение, и 2 автобуса в арке не могли разминуться. И, к сожалению, пришлось пожертвовать этим интересным сооружением. И сегодня об этой арке уже в городе больше ничего не напоминает. Городу Маладэчна проходят шматлікія колонны демонстрантов. Няма ніякіх сведчанняў пра тое, дзе першапачаткова размяшчаўся звон – у арачнай капліцы Францыска Асіскага ці ў якім іншым храме Маладэчна. Ніхто не скажа, калі і колькі ён званіў у памяць воінаў Менскага стралецкага палка. Пасля заключэння пакта Молатава-Ріббентропа пра лёс палка можна толькі здагадвацца. Пленные польские офицеры, полюбуйтесь на этих вояк. Плохо, очень плохо воевали паны офицеры. Больше не будет войны, товарищи солдаты. Скоро вы вернетесь к своим семьям. Я думаю, что лёс их трагичный. Частка з іх, очима, трапила у армію Андерса, яка воювала на боку Великобританії супраць гітлераўцаў. Частка очима трапила у советское войско. Ну, я думаю, что многие из них были расстреляны в 1940 году у Смоленской области и под Харковом. Это ведомая трагедия Катыни. Памяць пра гэты полк, гістарычныя падзеі яго жыцця захоўвае палкавая кніга. Маецца і звон. Але ён маўчыць пра тое, дзе быў пасля прыходу саветаў і як перажыў Другую сусветную вайну. Мінск пасляваенны. Гісторыя аднаўлення горада здзіўляе энтузіазмам, з якім напаўгалодныя, абутыя ў лапці людзі разбіралі завалы і расчышчалі месцы будучай грандыёзнай будоўлі. Уражвае пампезнай параднасцю архітэктура, якая ўзводзілася на галоўнай магістралі горада. Пасля яе назовут сталинской. Одним из этих атрибутов советской имперщины являются мощные часы с мощным боем курантов, мелодией и естественный клон какой-то подражания Москве. Как голубые ели в Доме правительства, вот и должны быть часы. Находят часы. Неважно, что эти часы трофейные, привезенные из Восточной Пруссии. Неважно, что колокол польский, литья 20-х годов. Сказано, сделано. Новый дом построен немецкими военнопленными. Часы вогнали в башню, подключили к часам колокол, и все должно зазвонить. И в конце концов это сделали. И так отрапортовали. Сообщение Белта от 9 апреля 1950 года. Над возрожденной столицей Белоруссии раздался торжественный бой часов. Часы устанавливал известный в стране потомственный мастер Пушкарев. Им уже установлено более 200 башенных часов в крупнейших городах Советского Союза. Башенные часы Минска, изготовленные в Москве, обладают прочным и точным механизмом. Как приказали средствам массовой информации освещать, так они и светили вот такой вот версии. По версии наиболее просвещенных минчан, газетчиков, которые знали, эти часы были любимой игрушкой Лаврентия Фомича Цанавы. Как стадион «Динамо», как куранты с боем. Добыли и добыли. Там вывезла военная контрразведка откуда-то. Вот он их наладил.
Нашли наверняка, мне так кажется, и немца пленного, специалиста по часам, который все это наладил. Вот. А потом уже переписали все это в Москве. Ну и вот есть закономерность. Часы остановились, точнее не часы остановились, а замолчали курант и колокол в 1951 году. По времени это точно совпадает, когда из Минска в Москву отозвали Лаврентия Цанаву, и когда его в конце концов там арестовали. Вот и все. Были куранты, когда был Цанава, не стало Цанавы, замолчали куранты и колокол, и вся эта история закрылась. А магчыма, гук звона проста трывожыў жыхароў дома, альбо нехта з работнікаў МГБ разгадаў у гэтым гуку забаронены голас Благавеста. Вот проходя мимо колокольни, обратите внимание, человек мимо звучащих колоколов спокойно никогда не проходит. Когда звучит колокол, а люди это слышат, то это маскируй, не маскируй, а душа ведь она слышит это. Вот именно христианская душа, потому что ведь это в первую очередь символика, это глаз Божий, который зовет людские души куда? К покаянию. А душа, как утверждают и святые отцы, она христианка по своей природе. И душа, естественно, входит, ну, можно сказать, в резонанс и откликается на этот зов, на глаз зовущего. И поэтому в атеистическом государстве голос Божий, звучащий в центре города, напротив Главного управления органов государственной безопасности, просто не имел места жить. Час ведае шмат гістарычных падзей, пасля якіх замаўкалі званы. Ім выдзіралі языкі пасля бунтаў і паўстанняў, іх білі бізунамі, разбівалі, бралі ў палон. Адной з самых страшных кар для горада было пазбаўленне права біць у званы. Доўгі час гэтага права была пазбаўлена ўся Беларусь. За савецкім часам на яе тэрыторыі амаль не засталося званоў. Большасць з іх было знішчана ў часе барацьбы з рэлігіяй. Знятыя з храма званы па новай савецкай лексіцы называлі адвес бронзы і адпраўлялі па цане металічнага лому на пераплаўку. Так было знішчана шмат каштоўных званоў. Але душа хрысціянскага народа не можа доўга таміцца ў цішы. Людзі мяняюць час, час мяняе людзей. Аднавіліся храмы, зноў загучалі званы. Кажуць, што аднаму з вядомых каталіцкіх храмаў Мінска не хапае аднаго звона. Але мы не змаглі здабыць каментар у каталіцкай царкве, хаця дамагаліся яго цэлы месяц. Мы звярнуліся за каментарам да праваслаўных і пачулі наступнае. Тот колокол, о котором сейчас идет речь, колокол завода Фильчинского, можно сделать такое предположение, что колокол сделан по профилю православного колокола, потому как имеет он ярко выраженные православные плечи, туловище. Другое дело, что колокол этот был отлит на заводе Фильчинского, и Фильчинский плавил свои колокола на территории, отошедшей по мирному договору, Рижскому договору 21 года за территорией Польши. И поэтому там вот спорная только корона. Нету там ярко выраженной католической короны, но с другой стороны уши могли быть утеряны, отбиты. Поэтому тут трудно сказать, чей это профиль, но вот по моим расчетам, по визуальным, как бы это был... В основе лежит все-таки профиль православного колокола. Падаецца, што і выява Маці Божай Вастрабрамскай на гэтым звоне не выпадковасць. Бо гэта аднолькава цудатворны абраз і для каталікоў, і для праваслаўных. Тое, што звон быў зноўку знойдзены менавіта сёння, падаецца невыпадковым. Бо гэта не цацка ці стаптаны чаравік, які апынуўся на даху. Гэта тое, што захавалася па волі Божай для нас і дзеля нас. Звон нібы змусіў гаварыць пра гісторыю, якая была невядомай за савецкім часам, якая чамусьці не патрэбна ўладам сённяшняй Беларусі.
Па інфармацыі з інтэрнэта, сённяшнія чыноўнікі-рэфарматары з сістэмы адукацыі плануюць скасаваць гісторыю Беларусі як самастойную дысцыпліну, злучыўшы яе з курсам сусветнай гісторыі. І як у савецкі час, Менскі стралецкі полк па-ранейшаму будзе разглядацца толькі як варожае фарміраванне на беларускай тэрыторыі. Але ці можна сёння адназначна назваць людзей, у памяць якіх быў адліты звон, акупантамі? І як яны маглі імі быць, калі ваявалі на сваёй уласнай зямлі? Хутчэй, гэта ахвяры палітычнай маны. І менавіта пра яе трэба гаварыць нашчадкам. Менавіта гісторыю драм беларускага народа трэба вывучаць у школах, таму што гісторыя заўсёды вучыць і змушае задаваць пытанні. Але тое, што раскажуць беларускім дзецям насамрэч, застаецца на сумленні сучасных летапісцаў. Усё праходзіць, і гэта пройдзе. Так казалі ў далёкай старажытнасці, так кажуць і сёння. Але зробленае павінна заставацца, створанае зберагацца, а памяць шанавацца. Гэта нібы прапісныя ісціны, але іх варта паўтараць. І гісторыя заўсёды будзе адкрываць свае таямніцы. Хаця б дзеля таго, каб людзі ведалі цану волі, цану праўдзе, і каб самым вялікім скарбам было уласнае сумленне. І калі так станецца, то не будзе паўставаць пытанне, што рабіць з гістарычным звонам і па кім ён маўчыць.